вас крос. І власне на початок буде спів номер 60.
Духа Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Вітаю вас всіх, дорогі брати і сестри, на недільній Евхаристії. Сьогодні неділя Доброго Пастора, 4-та Великодна неділя. В вчора повсюдно розпочинається тиждень молитв об покликаннях до служби монашеской і святарской. Саме ми включаємося в эту молитву і просимо Пана Бога об эту коштовну ласку для всього Костьола, для нашого Костьола тут, так само на Білорусі. Довіряємо Пану Богу всі наші справи, наше життя і хочемо його разом прославити. На початку цієї Евхаристії просимо пробачення за наші грехи. Сповідаюся Богу всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занядбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутно, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Покой людям доброй воли, хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, воранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи і смету, змилуйся над нами, які береш на себе грехи і смету, прийми моление наше, які сядеш праворучайца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Святую Ямшу, целебрую за померлых, за померлого Станислава. У
гадоў з дня яго нараджэння, за памерлых з сям'і Ялоўскіх, за Анну, Казіміра, Голеся, Яна, Юзафа, Міхаліну, Вікчу, Марыю, Мар'яну, Ніну, Феліцыю, Леакадію і Яна. Выбіраю іх Божай міласерднасці, просячы прабачэння ўсіх грахоў і ласкі, жыцця ў Божым владарстве, ў Божым супакоі. Усемагутны вечны Божа, прывядзі нас да ўдзелу ў радасці нябеснай, каб мы, як пакорная паства, дайшлі да Твайго валадарства, куды раней прыйшоў наш пераможны пастыр, які з Табою жывей валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Дзеяў апостолаў. У тыя дні Пётр, напоўніўшыся Духом Святым, сказаў: «Правадыры народу і старэйшыны, калі нас сёння дапытваюць за добры ўчынак, дзякуючы якому гэты хворы чалавек выздаравеў, то няхай будзе вядома вам і ўсяму народу ізраільскаму. Гэты чалавек стаіць перад вамі здаровы, дзякуючы імені Езуса Хрыста з Назарэту, якога вы укрыжавалі і якога Бог уваскрасіў з мёртвых. Ён камень, які вы, будаўнікі, адкінулі, але ён стаўся галавою вугла. І няма ні ў кім іншым збаўлення. Бо няма іншага імя пад небам, дадзенага людзям, у якім маглі б мы атрымаць збаўленне». Гэта Слово Божие. Дзякуем Пану Богу. Камень, откинутый будовниками, стал головою угла. Камень, откинутый будовниками, стал головою угла. Хвалите Пана, бо Он добрый, бо навеки милосердность Ягоная. Лепшу складать надею на Пана, чим сподіватися на чоловіка. Лепшу складать надею на Пана, чим сподіватися на вельможних. Камень, откинутый будовниками, стал головою угла. Славлю Тебе, бо Ты меня почул и стал моим избавлением. Камень, откинутый будовниками, стал головою угла. Пан учинив гэта і дивное но в очах наших. Камень, откинутый будовниками, стал головою угла. Благословленных то и дев имя Пана, благословляем вас с дому Пана. Боже мой, буду возвеличивать Тебе. Дякуйте Пану, бо Он добрый, бо Его милосердность навеки. Камень, откинутый будовниками, стал головою угла. Читання першого послання святого апостола Яна. Умілаваныя, глядзіце, якую любоў даў нам Айцец, каб мы былі названыя дзецьмі Божымі, і імі з'яўляемся.
Свет таму не ведае нас, што не спазнаў яго. Умілаваныя, цяпер мы дзеці Божыя, але яшчэ не выявілася, чым будзем. Ведаем, што калі выявіцца, то будзем падобнымі да яго, бо убачым яго, якім ён ёсць. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я добрий пастир, каже пан, і ведаю овечок моїх, а мої ведають мене. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Jezus сказал: «Я добрый пастырь. Добрый пастырь отдае жыццё сваё за овечак. Наймит і не пастыр, якому не належаць овечкі, калі бачыць, што прыходзіць воўк, кідае овечак і уцякае, а воўк хапае і разганяе іх. Уцякае, бо ён наймит і не клапоціцца пра овечак. Я добрый пастыр, і ведаю сваіх, а мае ведаюць мяне. Як мяне ведае Айцец, і я ведаю Айца. Я жыццё сваё аддаю за авечак. Ёсць у мяне і іншыя авечкі, якія не з гэтага двара. І гэтых мне трэба прывесці, і яны будуць слухаць голас мой, і будзе адзін статак і адзін пастыр. Затое любіць мяне Айцец, што я аддаю жыццё сваё, каб узяць яго зноў. Ніхто не адбірае яго ў мяне, але я сам аддаю яго. Я маю уладу яго аддаць і маю уладу зноў узяць яго. Такую запаведь я атрымаў ад Айца майго. Это слово Пана. Зварот да духавенства і вернікаў Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі на нядзелю добрага пастара арцыбіскупа Юзефа Станеўскага, мітрапаліта Мінска-Магілёўскага. Жніво сапраўды вялікае, да работнікаў мала. Таму прасіце гаспадара жніва, каб работнікаў паслаў на жніво сваё. Паважаныя браты ў святарстве Христовым, дарагія браты і сёстры, у чацвёртую велікодную нядзелю, якую касцёл называе нядзеляй добрага пастара, адзначаецца сусветны дзень малітвы о пакліканнях да святарства манаскага жыцця. У гэты дзень мы асаблівым чынам праз малітву звяртаемся да Бога, каб ён з любоўю
узглянуў на маладыя сэрцы і адправіў работнікаў у свой вінаграднік. Сённяшнюю нядзелю чытаецца Евангелие пра Езуса, добрага пастыра. Езус сам прадстаўляе сябе як добрага пастара. Статак гэта ягоны касцёл, Божы народ, які пакліканы сабраць у сабе ўсіх дзяцей Божых у дасканалым адзінстве. «Я ведаю маіх авечак», кажа Езус, добры пастар. У Святым Пісанні дзеяслоў «ведаць», «знаць» азначае не проста валодаць нейкай павярхоўнай статыстычнай інфармацыяй, але кажа пра глыбокую блізкасць, інтымнасць з другой асобай. Для нашага рацыяналістычнага ўспрымання веды гэта набор пэўных дадзеных, якімі можна маніпуляваць, ужываць на сваю карысць. Езус жа мае на ўвазе такое веданне, якое раскрывае найбольш глыбокую праўду пра тое, хто мы ёсць, без страху, што яна будзе выкарыстана супраць нас. Гэтая праўда пра нас раскрывае нашы найлепшыя рысы, усю нашу прыгажосць і веліч істотаў, створаных паводле Божага падабенства, адораных шматлікімі талентамі, але таксама і нашу крохкасць, уразлівасць і слабасць. «Авечкі мае слухаюць голас мой». Так акрэслівае Езус сувязь, што існуе паміж ім, добрым пастырам, і ягонымі вернікамі. Слова Хрыста, што праз Евангелие дасягае нас сёння, не проста нейкі халодны закон, збор наказаў і правілаў, а жывы заклік. Ён гучыць з пэўным тэмбрам, які адрознівае яго ад усіх іншых. В нашым жыцці павінна гучаць гэтае слова, гэты голас, які абвяшчае праўду, нагадвае пра найбольш важнае. Так як паводле аповеду дзеяў апосталаў слова Пана пашыралася па ўсёй краіне, яно павінна пашырацца ў нашай рэчаіснасці і перамяняць яе, пачынаючы ад нашага сэрца. Мы, хрысціяне, жывем у канкрэтных культурах, несучы Хрыста ў слове і сакраментах, з пакорай і радасцю удзельнічаючы ў служэнні міласэрнасці, прымаючы таямніцу Хрыста, якая ўжо чакае нас у кожны час і ў кожным месцы. Тым самым мы становімся касцёлам, які прымае людзей з кожнага роду і мовы, і племені, і народа. Яшчэ да ўсялякага адрознення харызмаў і служэнняў, усе мы ў адным духу ахрышчаны ў адно цела. Такім чынам, сярод усіх ахрышчаных існуе сапраўдная роўнасць годнасці і агульная адказнасць за місію ў залежнасці ад паклікання кожнага. Касцёл, перадусім, гэта людзі, супольнасць. Можна сказаць, што касцёл гэта ўсе тыя, хто праз веру і хрост становяцца Божымі дзецьмі, членамі Хрыста і святыняй Духа Святога. Наш касцёл на ўзроўні сям'і гэта бацькі і дзеці. Наш касцёл на ўзроўні парафіяльным душпастыр і вернікі. Наш касцёл на ўзроўні дыяцэзіяльным біскупы, духавенства і свецкія вернікі. Мы ўсе адказныя за наш касцёл, якім ён ёсць і якім ён будзе. Мы разам крочым да збаўлення, мы разам закліканы будаваць тут, на тэрыторыі Мінскай і Магілёўскай вобласцяў, містычнае цела Хрыста. Здаецца, не з'яўляецца вялікай таямніцай факт таго, што рэчаіснасць парафіяльных супольнасцяў нашага мясцовага касцёла вельмі адрозніваецца. Ёсць сапраўды вялікія парафіі, ёсць супольнасці вельмі сціплыя па колькасці. Напрыклад, сярэднестатыстычная парафія на Магілёўшчыне налічвае прыблізна каля 15-20 асобаў. Таму шчыра запрашаем вас далучыцца да супольнай малітвы аб развіцці каталіцкага касцёла на Магілёўскай зямлі. Такой магчымасцю з'яўляецца названая ружанцовая крусьяда, сумесная малітва ў інтэнцыі аб адраджэнні веры каталіцкага касцёла на Магілёўскай зямлі і вернасці Евангелію і крыжу. Найдарагія, але мы разумеем, што выключна малітвы недастаткова. Патрэба канкрэтнага дзеяння, ўчынак, братэрства, праяўлення салідарнасці. Таму ад сённяшняга дня, ад нядзелі добрага пастара, 21 красавіка, в нашай архідыяцэзе распачынаецца ініцыятыва «Дар сэрца для касцёла на Магілёўшчыне», якая будзе трываць да свята перамянення Пана 6 жніўня. Спадзяемся, што ў перспектыве яна стане штогадовай рэгулярнай ініцыятывай у архідыяцэзіі, скіраванай на ўзрастанне братэрства і салідарнасці паміж усімі намі. Дар сэрца для касцёла на Магілёўшчыне
Ініцыятыва дыяцэзіальнага ўзроўня скіраваная на аптымізацыю некаторых канкрэтных момантаў дзейнасці нашага мясцовага касцёла у эканамічнай галіне. Мэтай дадзенай акцыі з'яўляецца арганізацыя дапамогі парафіяльным супольнасцям ва ўсходняй частцы архідыяцэзіі, якія маюць патрэбу ў дапамозе ў галіне належнай арганізацыі душпастырскай дзейнасці, рэалізацыі канкрэтных душпастырскіх ініцыятыў, канкрэтных інвестыцыйных праектаў, таксама аплаты бягучых выдаткаў у парафіях. Як гэта будзе рэалізавана, адбывацца будзе праз распаўсюджванне за добраахвотнае ахвяраванне ва ўсіх парафіях нашай архідыяцэзіі адмысловых картачак, сімвалічных знакаў дару сэрца. Запрашаем вас скласці ахвяраванне, якое стане унёскам, дарам сэрца адносна справы арганізацыі належнага функцыянавання нашых каталіцкіх парафій Магілёўскага і Бабруйскага дэканату. Дадзеная ініцыятыва не з'яўляецца перашкодай для іншых магчымасцяў дапамогі паасобным парафіям ці святарам Магілёўшчыны, напрыклад, запрашэнне душпастараў на рэкалекцыі, збор ахвяраванняў на канкрэтныя мэты і так далей. Як хрысціяне, моцай сакраменту святого хросту, мы належым да народу новага запавету, утвараем супольнасць касцёла, аўчарню Хрыста, добрага пастара. Другі Ватыканскі сабор звяртае ўвагу на тое, што касцёл ва ўсім свеце – гэта адна супольнасць веры, надзеі і любові, яднае паміж сабой вызнаўцаў Езуса Хрыста, хто б яны ні былі і дзе б ні знаходзіліся. Таксама на тое, што ў супольнасці мясцовага дыцэзіальнага касцёла вызнаўцы Хрыста знаходзяць веру і літургію, выражаную моваю уласнай культуры, знаходзяць шляхі любові, вызначаныя ў той сітуацыі, якой яны жывуць, знаходзяць таксама пачуццё братэрства ў Хрысце. Дарагія браты і сёстры, вялікі дзякуй вам ужо цяпер за ахвярнае сэрца. Хай добры Бог аддзячыць кожнаму за дапамогу нашым сёстрам і братам на Магілёўшчыне. З боку парафіяльных супольнасцяў Магілёўшчыны будзе адбывацца адмысловая малітва за ўсіх удзельнікаў ініцыятывы. Кожны месяц будзе цэлебравацца святая імша ў інтэнцыі развіцця ініцыятывы, таксама за ўсіх удзельнікаў акцыі, просячы, каб Бог шчодра ўсіх благаславіў і вёў шляхам збаўлення. Касцёл Мінска-Магілёўскі, гэта мы з вамі. Мы ўсе за яго адказныя. На ўдзел у ініцыятыве ўдзяляю сваё пастырскае благаслаўленне у імя Отца і Сына і Духа Святога. Амінь. Арцыбіскуп Юзеф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Вызнаем нашу веру. Веру у адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. У гэты дзень, поўны хвалы і радасці для ўсяго касцёла, покорнай і навернай малітве ўзнесём да воскреслага Пана нашыя просьбы.
Молімся за святы касцёл, каб усе яго вернікі жылі, як належыць Божым дзецям. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсе хрысціянскія супольнасці, каб яднала іх адна вера і любоў да ўваскрослага Пана. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія вырашаюць лёс свету, каб яны скіравалі свае намаганні на ўсталяванне трывалага спакою. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за маладых людзей, якіх Хрыстус кліча пайсці за ім, каб яны даверыліся свайму Пану і збаўцу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хворых і самотных людзей, каб яны не гублялі веру і не ўпадалі ў роспач. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб падчас гэтых велікодных дзён мы здолелі заўважыць у нашым жыцці прысутнасць уваскрослага Пана. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся об развитии Королевского костела на могиле Ушчине. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Выбираем Божьей милосердности померлого Станислава, 100 годов з дня его народження, всіх померлих з сім'ї Яловських, Анну, Казиміра, Голяся, Яся, Юзафа, Михаліну, Віктю, Марію, Мар'янну, Ніну, Феліцію, Леокадію і Яна. Просим, щоб добрий Бог пробачив їм усі грехи і прийняв володарство, збавлених володарства з упокою у неба. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся во всіх наших особистих інтенціях, з якими сьогодні проходимо на святу Ємшу. Молимся за наші сім'ї, за наших родних і близьких. Просим, щоб добрий Бог благословив, а Панна Марія Найсвятейшая мила нас у своей опеце и обороняла от всякого зла. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутний вечный Боже, выслухай наши молитвы, які мы узносим до Тебе за все человечество, откупленное кровью Твоего Сына. Как мы все могли радоваться хвале воскресенья. Прос Христа Пана нашего. Спів номер 53. Радость нам
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, учеников вы завсёды дяковали Тебе, складаючи ту пасхальную ахвяру. Нехай неспинне діяння ласки откуплення стане для нас криницею вечной радости. Праз Христа, Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим Гору серцю. узносим их до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа. А хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ускрикаючы. Святый, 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 Пан Бог Усемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святы і справядліва хваліць душу Твое стварэнне. Попра Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, дзейсною моцаю Духа Святого, Ты усё оживляешь и освячаешь, и неспынно збираешь народ свой, каб ад усходу сонца і до заходу складаў імені Твоему чистую ахвяру. Таму у єдності з усім Костьолом у перший день тижня, калі Ісус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно просим Тебе, Пане. Освяти моцою Духа Твоего грядарю, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны целом і крывёю Сына Твоего, нашего Пана, Иисуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб. І падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Подобным чынам па вячэру ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыцця в хвале. Пане, успоминаючи звавчую муку Твоего Сына, самого судовного воскресения в Него шесте, и чекаючи от другого прыцця з подякою складаем Тебе эту живую и святую ахвяру.
Узень просим на дар Твоего Костела и прими его, как веру, кой Ты пожадал быть милостивым. Дозволь, как мы узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрывать спадщину с выбранниками Твоими, najpierw Najświętejszej Pannej Bogorodicy Maryi, świętym Józefem i Abrannikiem, ze świętymi apostolami Twoimi sławnymi muczenikami, ze świętym Janem, ze świętym Maksymilianem Kolbe i всіми świętymi przez zastupnictwa, jakich my spodziewamy się na Twoją niestąpną допомогу. Prosimy Ciebie, Panie, niechaj ta ofiara naszego pojednania przyniesie всему światu spokój i zbawienie. Будь ласкавы, умацовать у веры и любови Костел Твой, який перегребой на землі. Со слугой Твоим папам нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсеяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, і усіх, хто у ласці Твоєї одійшов з этого світу. Милостиво прийми владарство Твоє, де і ми сподіваємося бути, как разом з ними, завсёды радоваться Твоей хвале, праз Христа нашего Пана, про якого дорваєш світ усялякими добротами. Раз Христа з Христом і у Христі, Тобі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, а не избав нас от злого. Просим Тебя, Пanie, zbaw nas od wszego złego, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольные от греху и захованы до всякого неспокою, czekali исполнения счастливой надеи и прийстя Збавcy нашего, Jezusa Chrysta. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Єзу Христо, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, прощим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарить его супокоем и едностью. Ти живеш і владариш на віки вічные. Аминь. Спокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами.
Lecz той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечер вигонний. Пане, я не вартий, как ты прощу для меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Повстав з мертвих добрий пастир, який віддав життя своїх за овечок. Віддав життя за своїх овечок і помер, щоб нас збавити. Аллилуйя. Спів номер 62. Слезы с твару вытирайте, прогоняйте сердце вбрек. Песни радостно спевайте, хай гучить веселый смех. У воскрес Пан над панами, Ён живет разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Что для Пана варты зброя, камень перешкоды все. Не стримает своя воля, все, что нам життя несе. Знищить Бога, хто старався, надаремно намагався. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Бог могутний, Пан натури, що створив земний обшар. Вийшов з гробу, знищив мури, пісня ротний володар. Варта покидала зброю, не володає собою. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Иисус Христе, дай избавление, да лучи нас усих. Распоем воскресенье, да супольности святых. В небе перед Сыном Божьим, хай хвалу сносить кожний. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя.
Помолимся. Боже, добрый пастырь, дай ласкаво на Твой статок, приди на вечную пашу Твоих овечек, яких Ты откупил каштовною кров'ю Твоего Сына, які живей владарить на веки вечные. Дорогі парафіяні, шановні гості, щиро дякую за спільну молитву. Дякуємо так само всім, хто прибирає каплицю, хто клопотиться прихожості вокруг каплиці, клопотиться об квітках, так само. І добрий Бог узнагородить своєю ласкою. Дякуємо за хвилювання будову костьола. Нехай Пан Бог наповняє ваше серце потрібними ласками. На тим тижні в літургії костьола означаємо 25-го в четвер свята Святого Марка Євангеліста. Сьогодні розпочинається тиждень молитви покликання до святарського і монашського служення. Кожний день запрошаємо на адмислове набоженство перед вечоровою святою імшою. У авторах 23-го красовика припадають ім'яніни його святості Папи Францішка і його ексцеленції біскупа Юрія Касабуцького. Пам'ятаємо про шановних юбілярів у наших молитвах. Запрошаємо на парафіальну автобусну пілігримку у Буцлав, яка відбудеться 1 мая. Пробную неделю мы про это казали, уже многие записались. Кошт 30 рублей для дорослых и 10 для детей и молоді. На месте буде приготованы так само для всіх нас посілок, обід, а з собою можна взяти щось солодке на супольний стол і напої. Записатися можна до 28 красовика у Сакристі. Звісно, ліпше раніше, як ми ведали, кілька нам буде автобусів, як належним чином можна було організувати нашу пілігримку. Виїжджаємо у 8 раніці тут з-под каплиці 1 мая, і там закінчується програма прикладу 16, і ми потім одразу вертаємося, тому десь після 18 сподіваємося бути у Мінську. Отказник за супольності парафіальне просимо нагадати в відповідних групах, у Вайбері, в Телеграмі і захватити до уділу. То саме, як хтось їхав своїм ходом, так скажем, машиною, ці з кимось машиною, то просимо десь обозначитися, сказати, скільки вас буде, щоб так само на цей обід можна було разом усім долучитися, як ми видали, кількість попросту пілігримів. Відбувається запис дітей на канікули з Богом, які відбудуться в цьому році у Ворші. Две группы детей, 1-3 класс, 1-6 червня и 4-7 класс от 7 до 12 червня. Ахтарування від батьків виносить 130 рублів. Для інформації собі кошт організації літника виносить прикладно в цьому році 230-250 рублів на особу. Коли есть проблемы материальные, просим сказать про это нам, святарам, або сестрам, постараемся это выразить, как финансы не стали перешкодой до уділу детей у каникулах с Богом. Записаться можно до 1 мая, анкету, как записаться можно надрукувати дома, або взять на катехезе, або написать нам, мы пришли. И далее уже будем у маї формировать группу, рихтоваться и так само інформувати, як і що буде далі виглядати. В наступную суботу, 27 красовика, о 10 годині відбудеться суботник на території будови нашого костьола. Запрошаємо, хто має можливість планувати цей час, як разом попрацювати і привести у порядок територію будови нашого костьола у суботу о 10 годині. Относно послания, которое мы прочитали за вороту нашего митрополита, при выходе с каплицы есть такие напомины, картки, дар сердца для костела на Могилевщине. У любой час можно от сегодняшнего дня до 6 жнивня по можливості принести своє ахтарування у сакристію і в такий спосіб допомогти так само, справді, як ми почули, та інша речаїсність, і
15-20 чоловік у парафії, це зовсім інша речисність, ніж тут у нас. А саме потреба тих, так скажемо, і оплату зв'язаних з функціонуванням костьола і так далі. Та чудості це ініціатива така інша, чим може звичайна, але по можливості запрошуємо для того, щоб прийняти уділ і справді, щоб ми могли допомогти парафіям на Могилівщині. Сьогодні припадає місяць з дня смерті святої пам'яті Івана Івашкевича. Наша парадення відбувається свята імша у Налібаках, у місці поховання. Раз тиждень у неділю о 12 годині відбудеться свята імша тут у нашій парафії за святої пам'яті Івана. Усім ім'янінникам надходячого тижня складаємо найліпше пожадання, здоров'я, супокою в ваших серцях, сім'ях, самошматликих Божих вас, опіки на найсвятейшій Панни Марії. За померлого Івана, за всіх померлих, яких ми молилися подчас святої імши, і наших родних і померлих, родних і близьких. Молимся вічно, відпочинок дай їм, Пані. А світло вічне нехай їм світить. Нехай відпочивають у спокої вічним, Амен. Вічний відпочинок дай їм, Пані. А світло вічне нехай їм світить. Нехай відпочивають у спокої вічним. Вічний відпочинок дай їм, Пані. А світло вічне нехай їм світить. Нехай відпочивають у спокої вічним. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душною просвіться. Амен. Найсвятейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами. беззаганное серце Марії, Будь нашим братом, Архангела Михаїля, молися за нас. Номер 71. Христос воскрес! Наша сільська Мар'ян, Триця Гомарі,
запрошаю ім'янини і день народження. На 7 часов вечора заказана інша, запрошаю до супольної молитви і будемо віншувати. Хто хоче долучитися до віншування, запрошую. Дякую за ваше